У свеце больш за 6 тысяч моў, палова з іх квітнеючая, астатнія пад загрозай знікнення. Каб зберагчы гаворкі свету, ЮНЕСКА абвясціла 21 лютага міжнародным днём роднай мовы. Беларуская мова паступова пераўтвараецца ў экзотыку. Сапраўдных носьбітаў з цягам часу становіцца ўсё менш і менш. У 2009 годзе ААН беларускую мову аднесла да ліку загрожаных. Шлях да яе аднаўлення пачынаецца з такіх, здавалася б, нязначных намаганняў, як святкаванне дня роднай мовы. Гэта найлепшая нагода яшчэ раз задумацца блёся той мовы, якая суправаджала па жыцці нашых продкаў. Для сучасных школьнікаў беларускае слова гучыць толькі на уроках, а вучыцца як замежнае. Падлеткі адказалі на пытанне, ці патрэбна ўвогуле моладзі ведаць мову. Я считаю, что стоит, конечно, потому что мы белорусы, мы должны знать свой родной язык, потому что, как всем известно, нация определяется знанием и имением, наверное, своего родного языка. Но, к сожалению, так сложилось, что белорусский язык ныне не популярен, даже вот среди молодежи, хотя активно продвигается культура белорусская. Ну и, конечно, я считаю, что нужно его популяризировать. Я считаю, что это понадобится нам в жизни, то есть то, что изучать нашу историю, нашу белорусскую, даже те же самые рассказы на белорусском. Я думаю, что, конечно же, стоит изучать белорусский язык, так как молодежь должна, я бы даже сказала, обязана знать свою родную мову. Школьникам, да, и не считаю, что только школьникам, так как все же это наша мова, наша родная мова, и как минимум ее надо знать ради предков, и из-за того, что, хотя бы для общей эрудиции, для того, чтобы быть разносторонней развитой личностью. А так в жизни уже каждый может сам выбирать, продолжать ему или нет. Я думаю, что они должны выбирать, будут они учить или нет, по желанию. Но я думаю, что надо, потому что они, когда вы изучаете историю по белорусской мове, и вы русский, вы же не будете понимать, о чем там говорится. Я лічу, што мы павінны размаўляць і вывучаць беларускую мову ў школах, таму што наша мова адрознівае нас ад другіх краін. Я лічу, што ведаць яе трэба абавязкова кожнаму. Чаму? Адказ просты, таму што мы беларусы. Іншая справа, калі казаць аб'ектыўна, то становіцца зразумела, што большая частка насельніцтва Беларусі размаўляе па-руску за розных прычын, які асабліва геапалітычных прычын, якія склаліся некалькі стагоддзяў таму. І таму, калі падагульніць усё, я вельмі задаволены тым, што я беларус і маю магчымасць размаўляць па-беларуску. Аднак усё ж такі трэба цаніць той факт, што ў нашай краіне прысутнічае двухмоўе і білінгвізм, кажучы па-навукову. І таму я лічу, што яны павінны быць у раўнай ступені вывучаны усімі людзьмі на тэрыторыі Беларусі. Цяперашняе становішча настаўнікам беларускай мовы бачыцца вялікай праблемай. Гэта вельмі хвалюе, таму што мова аджывае свой век, а хочацца, каб яна жыла, каб дзеці размаўлялі на ёй, каб не толькі гадзіны 45 хвілін на уроку, а каб увогуле яе навучала на перапынках, каб яна гучала ў магазінах, на вуліцах, больш каб гучала беларускае слова, таму што яго няма. А для дзяцей гэта складана, значэнне лексічна не разумеюць дзеці слова, трэба працаваць і працаваць. Я хочу подтвердить еще слово, коли меня закрылось, хочу сказать слово Франтишка Багушевича, сказать, не покидайте моей мовы своей, как не умерли. Потому что, коли не будет мовы, то мы не будем, не станем нацией. Все размовляются на своих мовах. Выучение годин белорусской мовы отводится меньше, чем на выучение замежных мов. И оно и доброе, коли в учне ведают замежные мовы, але не треба забываться на своей традиции. Не трэба забывацца сваю мову, таму што гэта нашы карані. Калі не будзе мовы, значыць, і знікне нацыя.
Адзін з самых даступных і танных спосабаў аднавіць веды па беларускай мове – звярнуцца ў бібліятэку. У Пінску ў вольным доступе больш за 52 тысячы экземпляраў розных выданняў. Па статыстыцы, у мінулым годзе практычна кожны пінчук, які карыстаецца бібліятэкай, чытаў на беларускай мове. Сярод найбольш папулярных чытаемых аўтараў можна назваць Алеся Рзановіча, Зіновія Прыгодзіча, Андрея Федарэнка. Сярод класікаў чытались і чытаюцца зараз Іван Меліш, Васіль Быков, Іван Шамякін. Завсёды прыемна, што ў нашым горадзе ёсць пісьменнікі, якія таксама ўсхваляюць нашу беларускую мову. Сярод найбольш чытаемых можна адзначыць Валерыя Грышкаўца, Анатолія Шушко, Марыю Кобіц. Хвілінка чытання або пару слоў па-беларуску ў дзень роднай мовы – уклад, які здолен зрабіць кожны. І тады, магчыма, адзін дзень беларускай мовы ператворыцца ў доўгія гады яе жыцця.